Прывітанне, шаноўнае спадарства. З вами Мікіта Моніч і вы на канале Каля культуры. Апошнім часам, як пачытаеш навіны, дык ніякіх словаў няма, адны выклічнікі. І ведаеце што? Такое ўжо здаралася цягам гісторыі. Напрыклад, гадкоў ці так 100 таму. Пертурбацыі гістарычнага кантэксту заўсёды адлюстроўваліся на самім мастацтве, спараджаючы новыя стылі і асаблівасці творчасці. Мастакам 10-х і 20-х гадоў 20-го стагоддзя давялося перайсці з расповеду на крык. Я такога дазволіць сабе не магу, бо выпуск тады атрымаецца не вельмі адукацыйным і будзе выглядаць прыкладна так. Дарэчы, такія мастацкія творы насамрэч існуюць нават у перфарматыўным сваім фармаце. Я маю на ўвазе Марыну Абрамавіч, зразумела, бо перформанс лепшае з мастацтваў. Але так ці інакш. Чым крычаць, бегаць і біцца галавой ад дрэвы, лепей проста распавяду вам пра тых, хто зрабіў свой болі пачуцці асноўным сродкам выразнасці. Сёння без пагарды і прыдыхання паразмаўляем пра экспрэсіянізм. Экспрэсіянізмам завецца накірунак у выяўленчым мастацтве і літаратуры ў заходняй Еўропе ў першай трэці 20-го стагоддзя. Ён узнік у адказ на сацыяльныя і палітычныя крызісы таго часу. Экспрэсіяністы выступалі супраць сусветнай вайны, сацыяльных няроўнасцяў і агульнай пачварнасці цывілізацыі. Яны шукалі выраз для таго жаху, што адчувалі перад хаосам быцця. Экспрэсіянізм адрозніваецца ад кубізму, сюррэалізму і іншых авангардных плыняў сваім сацыяльна-крытычным падыходам. Замест фокусу на знешніх адчуваннях і ўспрыманні, што былі характэрныя для імпрэсіянізму, напрыклад, то бок для другой паловы 19-го стагоддзя, імпрэсіянізм імкнуўся да як мага большай суб'ектыўнасці, асабістай інтэрпрэтацыі рэальнасці. Ён абапіраўся на іррацыянальнасць, на эмацыйнасць і часам на фантастычны гратэск. Цэнтрам імпрэсіяністычнага сусвету было, так бы мовіць, сэрца чалавека, якое пакутуе ад бяздушнасці сучаснага свету і кантрастаў паміж жыццём і смерцю, духам і целам, цывілізацыяй і, так бы мовіць, прыродай. Гэты стыль развіваўся пераважна ў Нямецчыне і Аўстрыі. Мастакі-экспрэсіяністы абвяргалі шэраг прынцыпаў. Прынцыпы рэалізму, натуралізму, імпрэсіянізму, акадэмізму і імкнуліся перадаць свае эмацыйныя перажыванні праз дэфармацыю натуры, яркія дысаніруючыя колеры, грубую фактуру, лініі і штрыхі. Пры гэтым у экспрэсіянізма быў і тэарэтычны падмурак. У гэтым ён абапіраўся на кнігу нямецкага гісторыка мастацтва Вільгельма Варэнгера. Кніжка называлася «Абстракцыя і адчування», і яна абвясціла ў мастацтве вяршэнства волі тварца мастака. Зразумела, што ў экспрэсіянізма як напрамка даследчыкі знаходзяць папярэднікаў, тых, хто распрацаваў базу, падрыхтаваў яго з'яўлення. І вось сярод імёнаў можна назваць Ван Гога, Эдварда Мунка, Джеймса Энсера, Фердынанда Ходлера і таксама майго ўлюбёнага Анры де Тулуз-Латрека, Тырыёна Ланністера гэтай эпохі ў мастацтве. Але таксама былі і іншыя больш глобальныя крыніцы натхнення і ўплываў, такія як готыка, як творчасць Дюрера, нагадваю, што немцы распрацоўвалі, а таксама еўрапейскі маньерызм Эль Грэка, афрыканскае мастацтва і таксама мастацтва выспаў Ціхага акіяну, ну і праз якое прыходзіла ў значнай ступені праз Гаена. У гэтым шэрагу важную ролю адыгрывае Мунк, чый уплыў на мастацкую атмасферу ў паўночнай Еўропе быў бадай самым значным. А сам Мунк быў самым самотным, самым інтраспектыўным і самым з'едлівым з усіх гэтых меланхалічных натур. Ён часта бываў у Парыжы,
падоўгу жыў у Нямецчыне, але геаграфічна і псіхалагічна заставаўся такой рэчаю ў сабе і пэўным аутсайдерам. Але ў выніку менавіта ягоны твор, ягоная карціна «Крык» стала ў адзін шэраг з пацалункам Клімта, зорнай ноччу Ван Гога і Монай Лізай, пераўтварыўшыся ў адну з самых вядомых выяў сучаснай масавай культуры. Творчасць Мунка ахоплена матывамі смерці, адзіноты, але пры гэтым і прагай да жыцця. Ён страціў маці, двух сясцёр, бацьку і ў які-то момант пакінуў запіс у сваім дзённіку. Не варта больш пісаць інтэр'еры. Мужчын, што чытаюць, і жанчын, што вяжуць. Ім на змену прыйдуць рэальныя людзі, якія дыхаюць і адчуваюць, і любяць, і пакутуюць. І калі я пабачыў гэтую цытату і прачытаў пра жанчын, што вяжуць, мне адразу ў галаву прыйшла не вельмі якасная хурма. Ну, то бок, у такой трактоўцы ёсць сэнс, і адразу ж узгадваецца мая ўлюбёная кінастужка «Кісларод» Івана Варапаева. Мне ўвогуле здаецца, што гэты фільм не толькі варты прагляду, калі не бачылі, то паглядзіце, але ён яшчэ і можа дапамагчы ва ўспрыманні нашай сённяшняй тэмы, бо здаецца, што паміж тым, што кажа Мунк, і ўвогуле мастацтвам экспрэсіянізму, і тым, што зрабіў Варапаеў у гэтай стужцы, ёсць непасрэдная сувязь і карысць для нас з вамі. Плюс антываенны пафас, ну, не самой кінастужцы, а Варапаева. Бо мастацтва шмат каго з экспрэсіяністаў, ну, тых тагачасных першай траціны 20-го стагоддзя мела, ну, відавочную антываенную афарбоўку, што зараз натуральна актуальна. А самі гэтыя экспрэсіяністы былі тым пакаленнем, што было траўмавана бойняй Першай сусветнай вайны, на якой, дарэчы, загінулі такія буйныя майстры, як Аўгуст Макке ці Франц Марк. І экспрэсіянізм па вялікім рахунку быў не столькі дакладна вызначанай мастацкай сістэмай, колькі нейкай агульнай тэндэнцыяй, якая увасабляла крызіс духоўнай культуры Германіі тых гадоў, агульную разгубленасць прадстаўнікоў буржуазнага гуманізму і разгубленасць іх і перад, ну, трагічнымі супярэчнасцямі той эпохі. Пачатак 20-го стагоддзя быў перыядам інтэнсіўных пошукаў новых мастацкіх сродкаў і формаў адлюстравання рэчаіснасці. Працягвалася эпоха ізмаў, распачата яшчэ ў 19 стагоддзі. Новыя стылі ствараліся часцяком у такіх невялікіх групах мастакоў, якія ў пошуках падтрымкі сваім ідэям і для іх прасоўвання імкнуліся фармалізаваць сваю еднасць, хаця б на кароткі тэрмін. Сваім гуртам яны давалі назвы і разам удзельнічалі ў выставах, выдавалі часопісы і гэтак далей. Для экспрэсіянізму галоўнымі такімі групоўкамі былі «Мост» і «Сіні вершнік». Ініцыятыва ў стварэння групы «Мост» належала Эрнсту Людвігу Кірхнеру. У той час ён вывучаў архітэктуру, але яго ўсё больш прываблівала графічнае мастацтва. Свае першыя эксперыменты, гравюры на дрэве, ён ствараў пад уплывам югенстылю. Гэта значыць нямецкая версія мадэрну. Ну, ведаеце, ар-нуво, сецесіён, мір мастацтва, ці сусвет мастацтва. Так ці інакш, Кірхнер паддаваўся многім захапленнем таго дзесяцігоддзя. Жывапісу неімпрэсіяністаў, афрыканскаму і ўсходняму мастацтву. Ён захапляўся Гагенам і Ван Гогам і заразіў сваім энтузіязмам яшчэ 3 таварышаў, якія вывучалі з ім разам архітэктуру. Неўзабаве да гэтага квартэту далучыліся і іншыя мастакі, але менавіта Кірхнер, Хекель, Шмідт-Ротвуф і Пехштейн былі галоўнымі апорамі гэтага моста, апорамі ва ўсіх сэнсах. Яны жылі разам, працавалі разам, дзяліліся грашымі матэрыяламі і разам выпускалі тыя бюлетэні, каталогі і плакаты, а таксама літаграфіі, якія ў выніку забяспечылі групу на рэдкасць грунтоўнымі гістарычнымі дакументамі. У моста была праграма, і ў гэтай эстэтычнай і тэарэтычнай праграме у іх было шмат агульнага з французскім фавізмам.
Але паступова сакавіты шматколерны жывапіс у іх пейзажах і нацюрмортах пачатку 20 стагоддзя 1905-1907 гадоў змяніўся на больш плоскую і графічную манеру пісьма. Творчасць гэтых майстроў маста праніклася адчуваннем жорсткасці асяроддзя і спачуваннем чалавеку, што асуджаны на існаванне ў ёй, у гэтай рэчаіснасці. Жывапіс адклікаўся на страшнаватую рэчаіснасць. У яго былі рэзкія і суровыя фарбы, вуглаватыя і ламаныя лініі, а ў графіцы знарочыстыя кантрасты чорных і белых плям. Неўзабаве ў 1913 годзе аб'яднанне мост распалася. Гэта здарылася, калі індывідуальныя адрозненні яго удзельнікаў сталі занадта відавочнымі для таго, каб працягваць выступаць адзіным фронтам. Да таго ж на мастацкім рынку з'явіўся попыт на іх карціны. Ну і непазбежнае саперніцтва падарвала адзінства гурта. Але да гэтага часу уплыў экспрэсіянізму паспеў распаўсюдзіцца на ўсю Нямецчыну. Другім важным для экспрэсіянізму аб'яднаннем быў сіні вершнік. Гэтае аб'яднанне існавала у Мюнхене у перыяд з 1911 па 1914 год, і заснаваны сіні вершнік быў Васілём Кандзінскім і Францам Маркам. Прытым, я так разумею, што вершнік быў ад тэарэтыка і трахет-сектанта Кандзінскага, а конь, натуральна, ад Марка. У 1914 выйшаў адзіны нумар альманаха пад той жа самай назвай, і творчасць шэрагу мастакоў сіняга вершніка стала адной з крыніц экспрэсіяністычнай лініі абстракцыянізму, то бок абстрактнага, нефігуратыўнага мастацтва. Мастакі гэтага аб'яднання былі слаба заклапочаны крызісным станам грамадства, і іх творы значна менш эмацыйныя. Там пануюць лірычныя, абстрактныя ноты, што стварылі ў іх работах новую гармонію. І гэта, ведаеце, крыху не вяжацца з агульным уяўленнем аб мастацтве экспрэсіянізму, бо тое звычайна ўспрымаецца як прастора дысгармоній. Але, тым не менш, усё роўна мастацтва гэта прыгожае, неверагодна важнае, і ад таго ж Франца Марка, мне здаецца, можна правесці шматлікія лініі у бок розных напрамкаў і ў мастацтве далейшых часоў і ўвогуле ў культуры першай паловы сярэдзіны 20-го стагоддзя. І як жа шкада, што ён памёр на франтах Першай сусветнай вайны, папоўніўшы спіс мастакоў, што сышлі занадта рана і не далі нашай культуры ўсё тое, што маглі і мусілі. Таму, шаноўнае спадарства, нет вайне. Экспрэсіянізм працягваў развівацца, але праз 2 дзесяцігоддзя пасля гэтых аб'яднанняў у яго пачаліся сур'ёзныя праблемы. З прыходам да ўлады Гітлера ў 1933 экспрэсіянізм, як і шмат якія яшчэ мадэрнісцкія авангардныя вышукі, быў абвешаны дэгенератыўным мастацтвам, а яго прадстаўнікі страцілі магчымасць выстаўляць свае працы ці публікацыі. Гэта вельмі драматычны, часам трагічны пасаж, дзе ёсць усё. Ёсць эсэсаўцы, якія урываюцца ў дамы таго ж там Эміля Нольда, шукаючы фарбы, і таму ён піша толькі тымі фарбамі, што не маюць паху, пераходзіць на графіку, але ўсё роўна застаецца ў межах свайго мастацтва і працягвае тварыць да самай смерці. І нягледзячы на тое, што сам экспрэсіянізм не пераўтварыўся ў такую магутную плыню, як, напрыклад, імпрэсіянізм у 19 стагоддзя ці кубізм у пачатку 20-го, але ўсё роўна. Ён атрымаў значны распаўсюд у розных еўрапейскіх краінах. Таму, калі вам падабаецца такое мастацтва, і вы хочаце паглядзець на яго жыўцом, то вы зможаце знайсці нешта падобнае амаль у музеях, амаль у ўсіх краінаў Еўропы. Асобныя мастакі працягвалі працаваць у рамках экспрэсіянізму цягам яшчэ многіх дзесяцігоддзяў. Напрыклад, пастозныя, рэзкія, нервовыя мазкі і дысгарманічныя, паламаныя лініі. Вось
стылістыка, што адрознівае працы найбуйнейшага экспрэсіяніста Аўстрыі Оскара Какошкі. Ён, дарэчы, адзіны з найбуйнейшых прадстаўнікоў стылю, што дажыў да адраджэння усеагульнай цікавасці да экспрэсіянізму ў канцы 1970-х. Такі сабе Моне, так, у імпрэсіянізме, вось Какошка ў экспрэсіянізме. Сярод бельгійскіх экспрэсіяністаў мне асабіста вельмі падабаецца Жан Бруссельманс з ягонымі пейзажамі і такой таксама не тое, каб чыста экспрэсіяністкай, але вельмі цікавай стылістыцы. Даволі выразны след стыль пакінуў у Нідерландах. У галандскім экспрэсіянізме адрозніваюць ввогуле два напрамкі па двух цэнтрах, у якіх працавалі мастакі экспрэсіяністы. Адзін цэнтр гэта Берген і другі гэта Гронінген. І мастакі у Галандыі ў значнай манеры арыентаваліся на галандскі ж перыяд творчасці Ван Гога. Зразумела, што ён як мала на каго паўплываў на гэтую нацыянальную школу. Італьянскі экспрэсіянізм меў сваю адметнасць, ягоны яскравы антыфашысцкі характар, асабліва улічваючы сваю сучаснасць футурызму, бо італьянскі футурызм паслядоўна падтрымліваў італьянскіх жа фашыстаў. Калі спрасоўвацца больш на поўдзень, мы апынемся ў Іспаніі, і там мастацтва мае ў сваім нацыянальным анамнезе Гою з ягонымі чорнымі карцінамі. Здаецца, вось яна, выдатная аснова для экспрэсіянізму. І соцыягістарычных падставаў хапае. Але не са значных мастакоў неабходнага накірунку я здолеў знайсці, хіба што толькі Хосе Салану. І тое, рэпрадукцыі ягоных твораў мне падаліся занадта наратыўнымі і графічнымі. Трэба будзе паглядзець на іх жыўцом, мо тады мастацтва будзе мець мацнейшы эфект і спрацуе так, як трэба. Свае мастакі-экспрэсіяністы былі ў краінах Паўночнай Еўропы, і гэта не толькі Мунк, але цэлы шэраг майстраў. А вось ва Францыі, напрыклад, сваіх экспрэсіяністаў амаль не сфармавалася. І таму гэтую нішу занялі габрэі ўраджэнцы Беларусі. І як занялі? Хаім Суцін і Мішэль Кікоін рабілі мастацтва, што часцяком называюць лірычным экспрэсіянізмам. Але аб гэтым я распавяду ў наступных відосах, прысвечаных менавіта што беларускім мастакам, што ў розныя часы звярталіся да гэтай моцнай і балючай эстэтыкі. А пакуль што, час развітацца. З вамі быў Мікіта Моніч, пабачымся каля культуры. Пака-пака.